Вітаю вас, а зараз у ефірі навіны Віцебска і вобласці. 7 лістапада з удзелам кіраўніка вобласці Александра Косінца адбудзецца ўрачыстае адкрыццё Шаркаўшчынскай цэнтральнай раённай бальніцы. Яе будаўніцтва вялося з 1997 года. Першая чарга на 130 ложкаў прадугледжвала ўзвядзенне палатнага і дыягнастычнага корпусаў, харчовага блока, будынка станцыі газазабеспячэння. У 2002 годзе быў пабудаваны аперацыйна-рэанімацыйны блок інжынернай сеткі. Аднак праз год аб'ект быў выключаны з дзяржаўнай інвестыцыйнай праграмы і будаўніцтва спынілася. Яно было адноўлена толькі ў 2007 годзе. Новая бальніца уяўляе сабой паліклініку і стацыянар у адным комплексе, што дазволіць медыкам палепшыць своечасовасць дыягностыкі і якасць медыцынскай дапамогі. Пакуль гэта адзіны ў раёне будынак, які абсталяваны пасажырскім і грузавымі ліфтамі. Больш за 15 гандлёвых аб'ектаў плануецца адкрыць да канца года ў Віцебскай вобласці. Найбольш буйны з іх гандлёвы цэнтр «Капеечка» ў Оршы. Рэалізацыя гэтых праектаў ажыццяўляецца ў рамках падпраграмы «Відгандаль» рэгіянальнай праграмы інвацыйнага і інвестыцыйнага развіцця вобласці на 2011-2015 гады. Да канца бягучага года на выкананне мерапрыемстваў патрэбна асвоіць яшчэ больш за 15 мільярдаў рублёў. Запланавана стварыць каля 120 рабочых месцаў. Раней устаноўленых тэрмінаў завершана рэалізацыя праектаў па будаўніцтве магазінаў у Чашніках і Шуміліне. Пачалася мадэрнізацыя магазіна «Прамтавары» ў Новалукомлі і рэканструкцыя будынка пад магазін у Бешанковічах. І сёння ў абласным цэнтры прайшло сумеснае пасяджэнне камісіі па справах непаўналетніх Віцебскага аблвыканкама і каардынацыйнага савета па кантролі за выкананнем патрабаванняў дэкрэта прэзідэнта краіны аб дадатковых мерах па дзяржаўнай абароне дзяцей у праблемных сем'ях. Удзельнікі пасяджэння абмеркавалі пытанні ліквідацыі недахопаў, якія выявіла рэспубліканская міжведамасная камісія падчас маніторынгу рэалізацыі дэкрэта ў Талачынскім і Дубровінскім раёнах. Нягледзячы на тое, што ў цэлым сітуацыя ў гэтым напрамку паляпшаецца, сістэма ранняга выяўлення сем'яў, дзе бацькі неналежным чынам выконваюць свае абавязкі, працягвае даваць збоі. Абавязаныя асобы дапускаюць прагулы і прыцягваюцца да крымінальнай адказнасці за ўхіленне ад кампенсацыі расходаў на ўтрыманне дзяцей. На пасяджэнні былі выказаны і прэтэнзіі да работы ўстаноў адукацыі. У сацыяльна небяспечнае становішча дзеці трапляюць не адразу, таму педагогі дашкольных і школьных устаноў павінны больш актыўна весці прафілактычную работу з праблемнымі сем'ямі. Серьезные подвижки, конечно, в работе есть. Они сегодня ощущаются. По тому же Дубровинскому району процент возмещения средств от родителей сегодня составил практически 83%. Это один из самых лучших процентов возмещения в республике. Тем не менее, и по Толочину тоже есть движение. Если на начало года был 31%, сегодня мы достигли 53%, хотя проблемы, конечно, есть. И проблемы, в первую очередь, я вижу именно в координации работы всеми службами в Толочинском районе. Должна быть четкая взаимосвязь работы и между службами исполкома, здравоохранения, образования, органы правопорядка. Все заинтересованы. К сожалению, где-то эта система сдает. Да 7 гадоў пазбаўлення волі прыгаварылі 20гадовую віцэблянку. Яшчэ ў 2011 годзе аператыўнікі затрымалі ў Віцебску дзяўчыну, якая ў сябе дома расфасоўвала па пакеціках марыхуану, а потым прадавала яе сваім сябрам і знаёмым. Усяго следства даказала 5 фактаў збыту, і толькі зараз суд вынес прыгавор па гэтай справе. Амаль год дзяўчына спрабавала пераканаць следства ва ўласнай неадэкватнасці і поўнай адсутнасці памяці, хаця першапачаткова і прызнавала сваю віну. Цяпер за незаконны оборот наркотычных сродкаў дзяўчына наркадылер атрымала 7 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці. Гражданка Пыжикова, она пыталась всяческим образом убедить следствие, что она на момент совершения преступления находилась в состоянии невменяемости, поэтому долго проводилась комплексная экспертиза. Эксперты дали заключение, что Пыжикова вменяема и способна отдавать отчет своим действиям и на момент совершения преступления руководить ими и сознавать общественную опасность своего деяния. В декабре 2011 года уголовное дело было направлено в суд, и лишь в сентябре-октябре 2012 года Пыжикова осуждена к лишению свободы сроком на 7 лет с конфискацией имущества.
Складаныя ўмовы надвор'я мінулых выхадных не маглі не паўплываць на дарожную сітуацыю в обласці. Адбыліся два дарожна-транспартныя здарэнні, у адным з іх пацярпеў непаўналетні. Аварыя здарылася ў суботу раніцай на трасе Віцебск-Клёзна. Уладальнік «Жигулёў», жыхар вёскі Вароны, выехаў на паласу сустрэчнага руху, не справіўся з кіраваннем і сутыкнуўся з аўтамабілем «Рено», якім кіравала жанчына. У салоне знаходзілася 9-гадовае дзіця. Ад моцнага удару пацярпеў хлопчык, з траўмамі ён быў дастаўлены ў бальніцу. Аднак хутка быў адпушчаны дадому, паколькі пашкоджанні аказаліся несур'ёзнымі. Зараз высвятляюцца ўсе прычыны здарэння. Дарэчы, гэта не першая аварыя з удзелам непаўналетніх. 1 лістапада ў Шаркаўшчынскім раёне машына збіла дзіця на пешаходным пераходзе з траўмамі. Хлопчык быў шпіталізаваны ў раённую бальніцу. До 130-годдзя з дня нараджэння Якуба Коласа «Адказак вечароў ад песень дудароў». Пад такой назвай прайшла вечарына ў Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа. Сваімі ўражаннямі ад убачанага дзеліцца Святлана Макаева. Ад роднай зямлі, ад гоману бароў, ад казак вечароў, ад песень дудароў, ад шолуху начэй, ад тысячы ніцей, з іх аснована і выткана жыццё. Гучалі радкі беларускага песняра у выкананні артыстаў. Словы краналі душу. Вядома, са школьных гадоў твор Сымон Музыка набыў новае гучанне. Адметна, што інсцэніроўка паводле аднайменнай паэмы зроблена Міхасём Краснабаевым. Упершыню ролю Сымона Музыкі Міхась Краснабаев выканаў у 25 год. Сёння яму 52. Твор Якуба Коласа несе народную філасофію. Гениальный твор. Тут все сказано, у Сымоне Музыку все сказано про наш народ, про нацию, про мастака, про жыццё мастака. Все, философия вся закладена, разумеете? Тут не додать, не взять. Гений, он гений просто. Мы ганарыцца павінны гэтым, что у нас есть такі Колас. На сцэне тэатра імя Якуба Коласа, пачынаючы з 1937 года, прайшоў шэраг пастановак па творах знакамітага беларускага пісьменніка. Гэта «Вайна вайне», «У пушчах Палесся», «Навальніца будзе», «Сымон Музыка», «На дарозе жыцця», «Зямля». Месцам правядзення юбілейнай вечарыны абрана тэатральная гасцёўня. У другой частцы святочнай праграмы быў дадзены майстар-клас па народных танцах, бо без дудкі, без дуды ходзяць ногі не туды. Музычны фон задаваў вядомы лепельскі дудар Васіль Шкіндзер. І швец, і жнец, і на дуді грець. Це якраз той чалавек, прыкладна як я. Майстар-клас давалі ўдзельнікі этнаграфічнага таварыства «Поўнач». Маладыя хлопцы і дзяўчаты заводзілі прысутных сваім энтузіязмам, энергіяй, любоўю да беларускай спадчыны. Самае каштоўнае яны прывозяць са сваіх вандровак па самых аддаленых вёсках, запісваюць, збіраюць і прапагандуюць. Увогуле гэта, напэўна, тое, што табе бліжэй за ўсё, тое, што не штучна набываецца, а недзе ў крыві ў цябе ў падсвядомасці сядзіць. І калі ты гэта выплёскваеш, калі ты гэта пераносіш нават у сучаснасць, яно ўсё роўна абуджае нейкія там ніці, нейкія стрункі ў табе. І тут багата людзей, якія адчуваюць гэтых жа самых, як і я, бо яны ездзяць не толькі гуляюць, не толькі танчаць, яны збіраюць гэты фальклор. Вечарына, прысвечаная 130-годдзю з дня нараджэння вядомага песняра, стала сапраўдным святам коласаўскага слова і беларускага фальклору. Святлана Макаева, Ярослав Набойкаў, навіны Віцебск. Залатая мелодыя восені загучыць сёння ў Віцебскім дзяржаўным тэхналагічным універсітэце. Фестываль мастацкай самадзейнасці пад такой назвай будзе праходзіць у сценах навучальнай установы з 5 до 15 лістапада. Універсітэцкая сцэна пераўтворыцца ў поле бою. Студэнты-тэхнары шчэпяцца ў творчым спаборніцтве факультэтаў, пройдуць конкурсы «Міс» і «Містер» універсітэта, «Міс Дзюймовачка» ВДТУ. Адбудзецца канцэртная праграма з удзелам выкладчыкаў, супрацоўнікаў і іх дзяцей. З 8 до 11 лістапада ў Новалукомлі на базе спартыўнага комплексу «Лукомльскай ДРЭС» будзе праходзіць 10-й юбілейны міжнародны турнір па міні-футболе сярод энергетыкаў Беларусі, Расіі, Украіны, Малдовы і Кітая. Сёлета ў ім запланаваны ўдзел 23 каманд, у тым ліку 8 каманд ветэранаў. 9 лістапада адбудзецца ўрачыстае адкрыццё турніру, пасля канцэрт мастацкай самадзейнасці. А ў нядзелю будуць узнагароджаны пераможцы і прызёры турніру. Гэта інфармацыя завяршае выпуск. Усяго вам найлепшага, поспеху на тыдні. До сустрэчы.